Сябры, вітаю вас са стадыёна Арцап Стайкі. Матч 32-го тура Макслайн жаночай лігі. Зорка БДУ, Днепр Магілёў у прамым эфіры YouTube канала «Женскі футбол Беларусі». Мяне клічуць Андрэй Ільеня. Хутка мы гімн Рэспублікі Беларусь паслухаем. Ну і далей за гэтым супер важным супрацьстаяннем, важным у першую чаргу для госцей будзем назіраць. Магілеўчанкі вядуць барацьбу за бронзавыя ўзнагароды. У гэтым сезоне яны могуць іх заваяваць упершыню з сезона 2016. Так што, канешне, пра важнасць гэтай гульні ў лішні раз казаць не даводзіцца. Ну і іх канкурэнткі з Віцебска ў гэтыя хвіліны распачынаюць сваю гульню хатнюю супраць каманды АБФФ У-19. Усе матчы гэтага 32-го тура распачынаюцца о 14 гадзіне. Усе іх вы можете глядзець на нашым YouTube-канале. Канешне, першую чаргу вось гэтыя два двубоі Зорка БДУ Днепр і Віцебск АБФФ У-19 прыцягваюць увагу усіх, хто цікавіцца нашым жаночым футболам. Да складу каманд, паколькі гульня яшчэ не пачалася, я бадай што перайду і распачну з гаспадароў каманды Зорка БДУ, якую ачольвае Сергей Русецкі. Галкіпер Тацяна Чысцік, нумар 1. Палявыя гульцы Ганна Кашынская, нумар 2. Тацяна Шарышавец, 5. Анастасія Папова, 9. Аліна Шэрба згуляе пад нумарам 10. Кацярына Фралова, 13. Вікторыя Герус, 14. Юлія Ігнацева, нумар 18, Александра Самойлова, 19, Дар'я Макейчык, 20 і Діяна Шмароўская мае на спіне нумар 21, капітан Зоркі БДУ Тацяна Чысцік. Днепр Магілёў у наступным складзе выйшаў на поле. Галкіпер Ангеліна Галенда, нумар 1. Вікторыя Барлюгова, 7, Валерыя Барбаренко, нумар 9, Марына Пушкар, сённяшні капітан, госці, 10 нумар, Аліна Скідан, 16, Тацяна Нестюкович, нумар 17, Яна Бенкевич, 33, Елизавета Пінчук, 65, Уляна Узун, 70, Яна Есман, нумар 97 і Яна Домін, 99, Михаил Соболев працуе з магілеўчанкамі. Ну і, канешне, не трэба забыць пра судзейскую брыгаду. Валентина Сакалович сёння галоўная на полі, і яе памочніцы Вікторыя Логінова ды Аліна Слуцка, 4-й арбітр Дмітрый Савін, інспектор матча Дмітрый Ясінскі. Першы свісток дае арбітр сённяшняй сустрэчы. Ну і з мячом магілеўчанкі. Бенкевич адразу гуляе направа на Вікторыю Барлюгову. Ну, я ўжо сказаў, барацьба ідзе вельмі і вельмі упартая паміж віцаблянкамі і магілеўчанкамі за бронзавыя медалі. У турнірную табліцу, калі зазірнуць, то мы там убачым, што на 3 пункты, на 3 балы магілеўчанкі канкурэнтак пакуль што абыходзяць. Ну і у выпадку, калі роўная колькасць балаў вось будзе на фінішы чэмпіянату, то у Дняпра ёсць перавага у вочных супрацьстаяннях.
па адной перамозе здабылі віцэблянкі і магіляўчанкі ў гэтым сезоне у гульнях між сабой. Ну і адзін раз была зафіксавана нічия. У гэтым выпадку лічацца галы забітыя і прапушчаныя. Ну і у магіляўчанак перавага якраз такі у адзін мяч 4-3. Ось у мінулым 31-м туры якраз такі Днепр дома перагуляў Віцебск упэўнена, я б так сказаў, з лікам 3-1. Ну і, канешне, як вельмі слушна заўважыла прэс-служба Днепра, 3 фіналы каманда праводзіць. Вось другім гэтым фіналам было якраз такі супрацьстаянне з Віцебскам. У першым у Брэсце каманда Михаила Соболева перамагла Дынамо 1-0. Ну і вось сёння атрымліваецца у нас фінал для Днепра нумар 3. Студэнткі мячом валодаюць, ну і не даводзіцца ім выйсці з абароны, таму што прэсінг магіляўчанкі адразу ўключаюць з першых хвілін. Ну, па-іншаму, пэўна, і быць не магло. Звыш матываванай выйшла на сінтэтку рцап-стайкі каманда Михаила Соболева. З мячом сустрэлася Попова, але няўдала. Пушкар. Ну і што прыдумае сённяшні капітан? Прастрэл зрабіць Яна Домін намервалася. Ну вось там выдатна згуляла, калі я не памыляюся, Александра Самойлова. Менавіта яна гэты прастрэл Яны Домін заблакавала. Што датычыцца зоркі БДУ, гэтая каманда можа, напэўна, яшчэ ў тэорыі пазмагацца за 5-ю толькі пазіцыю. Гэта крок назад, я б нават сказаў, што і некалькі крокаў назад, таму што ў мінулым сезоне каманда Сергея Русецкага якраз такі і была валодала гэтымі самымі бронзавымі медалямі, за якія сёння вось Днепр змагаецца. Ну і гэты сезон, канешне, нельга на карысць запісаць і Сергея Русецкага як галоўнага трэнера каманды, як лепшага трэнера жаночага чэмпіянату мінулага года. Ну і ўсёй, канешне, мінскай камандзе. На 5-й пазіцыі берасцейская Дынамо знаходзіцца, на 6-й зорка БДУ. Ну і зорка вось якраз такі адстае ад Дынамо на 3 ачкі. Ну там ёсць пэўныя, канешне, варыянты таго, што зорка ўсё ж такі здолее быць 5-й, але яны, ну, вельмі такія цьмяныя. Штрафны удар на карысць каманды Михаила Соболева. Падача ідзе ў штрафную пляцоўку, ці будзе удар па варотах, Несцюковіч яго наносіць. Усё ж такі, але акцэнтавана прабіць з другога паверха Тацяне не давялося, і хуценька Тацяна Чысцік распачынае контрвыпад сваёй каманды. Тут Ангеліна Галенда выходзіць да межу штрафной пляцоўкі. Ну і чым тут незадаволены Сергей Русецкі абсалютна я не магу нават уявіць, таму што ніякага тут парушэння правілы быць не магло. Ну, заўсёды, канешне, гэты ціск ад трэнераў на арбітраў, тым больш, што яны сёння дзяўчыны, ён заўсёды бывае. Ну, вы ведаеце, думаю, што я маю на ўвазе. Гуляе вось так наперад Валерыя Барбаренко, левая абаронца Днепра. І тут, можа быць, штосьці цікавае. Трэба было прабіць Уляне Узун, ну там умяшалася ў барацьбу Юлія Ігнацева. Перадача на далёкую штангу. Прабіць Марыне Пушкар. Трэба, б'е на паваротах і не забівае. Ну вось выдатны момант госці для сябе стварылі на пры канцы 5-й хвіліны. Конечно, трэба было забіваць. Ну вось бярэ быка за рогі, так бы мовіць, каманда Михаила Соболева ўжо на першых хвілінах гэтай гульні. Анастасія Попова зноў-такі атрымалася безадрасна, як і ў мінулым моманце. Тады толькі не Попова рабіла гэтую перадачу, інша футбалістка зоркі БДУ, але там, канешне, вельмі упэўнена згуляла Ангеліна Галенда, якая выйшла з варот. Дарэчы, яна выйграла канкурэнцыю, ну, я так мяркую, у Лады Галаваценкі. Менавіта Галаваценка лічылася, ну, прынамсі, у першай частцы сезона першым нумарам магілёўскай каманды. Яна і больш
старэйшая за Галенду. Ну, вось, атрымліваецца, канкурэнцыя Ангелінай была выйграная, і яна гуляла і супраць берасцейскага Дынама ў 30-м туры, ну і ў 31-м, адпаведна, заняла месца на апошнім рубежы ў матчы з Віцебскам. Ну і ў гэтых гульнях прапусціла ўсяго толькі 1 гол. У атацы зорка БДУ, ну тут з мячом не вельмі ўдала сустрэлася Вікторыя Герус, і ўжо у сваю атаку, сваё наступленне ідзе Днепр, гуляе Несцюковіч на Узун, супраць яе тут злева Папова, Узун робіць перадачу ў штрафную пляцоўку, Скідан, яна ў штрафной. Што Аліна зараз прыдумае, Бенкевіч сабе тут прапаноўвае, ну Аліне трэба, напэўна, ўсё ж такі імкнуцца з мячом расстацца, і гэта адбываецца, аут для Дняпра. Па гэтых першых хвілінах, канешне, нельга сказаць, хто імкнецца больш насаліць саперніку, хаця я ўжо сказаў пра тое, што ось гэтыя намаганні адчуваюцца. Дняпра дыктаваць умовы у гэтым матчы. Але зорка просто так, канешне, здавацца не мае намеру. Шарышавец гуляе налева. Ну, вось такая неблагая атака могла апынуцца. Уважліва дзейнічае Яна Бенкевіч, і мяч да Шарышавец у гэтай сітуацыі не даходзіць. Тацяна Шарышавец, дарэчы, займае 3-ю прыступку вось у гонцы бамбардзіраў Макслайн жаночай лігі з 20 забітымі мячамі. Ну а наперадзе, я думаю, што вы ведаеце, але на ўсялякі выпадак яшчэ раз скажу, Вікторыя Валюк, футбалістка Мінска і нацыянальнай зборнай Беларусі. На другім месцы яе паплечніца Міраслава Зубко. Там Михаил Соболев, дарэчы, можа быць, вы не чуеце, сябры, я вам распавядую, незадаволены тым, што кроў выступіла у Лізаветы Пінчук, і вось, напэўна, галоўны трэнер Дняпра намякаў на тое, што трэба гульню спыніць і аказаць нармальную дапамогу гульцу свайму. Ну, вось, на гэта не ідзе судзейская брыгада, ну і выгаворваў там Дмітрыю Савіну, 4-му арбітру Михаил Соболев. Ну, зноў-такі я ўжо паўтараю тое, што казаў. Гэта ціск на арбітраў, гэта заўсёды будзе. Ён такі, можа быць, не вельмі заўважны, але тым не менш, ось, заўсёды цікава за гэтым назіраць і гэта фіксаваць. Ну і для вас, сябры, в прамым эфіры, канешне, я пра гэта распавядаю, каб больш жывой наша трансляцыя была. Гуляем назад. Ганна Качынская. Атака развивается студэнтак левым флангом. Будзе прастрэл ці не, прастрэл робіцца. Вікторыя Барлюгова яго перарывае, і удар па варотах урэшце рэшт нанесла Александра Самойлова, ён аказаўся заблакіраваным. Ну, роўная ўсё ж такі гульня. Я так скажу, ось возьму свае мінулыя словы назад. Наўрад ці можам сказаць, што ось Днепр ініцыятывай валодае ось у гэтыя, ну, амаль што ўжо згуляныя 10 хвілін. Аут для каманды з Магілёва. І мяч у руках у украінкі Аліны Скідан. Яна выступала ў чэмпіянаце Беларусі ў складзе Дынамо Бдувка, становілася чэмпіёнкай краіны. Ну вось, потым яе ўжо паклікаў у стан сваёй каманды Михаил Соболев. Ну і, в прынцыпе, прыжылася Аліна Скідан, вопытная футбалістка, ёсць у яе досвед выступлення ў расійскай суперлізе. Так што, канешне, яе вопыт вельмі быў патрэбны магілёўскай дружыне. У адзін дотык зараз гуляе ось пасля камбінавання на левым фланзе Вікторыя Герус. Ну, перадача у 14-го нумара зоркі БДУ вельмі, канешне, недакладная атрымалася, і магілёўчанкі быццам бы спяшаюцца. Галенда разгуляла мяч за Яны Бенкевіч, і ідзе наперад Вікторыя Барлюгова. Ну, дарэчы, калі вось аналізаваць стартавыя склады
пакуль нас мяч у цэнтры поля. Можна сказаць, што ў параўнанні з мінулымі гульнямі трэнеры зрабілі некалькі змяненняў у стартавы склад. Давайте даглядзім гэту атаку Зоркі БДУ. Шарышавец і класна там гуляе у падкаце Валерыя Барбаренко. У апошні момант яна мяч выбівае за лінію ворот. Будзе вуглавы для каманды Сергея Русецкага. Стандарты гэта, канешне, вельмі сур'ёзная зброя, якой госці могуць скарыстацца. Зараз яны будуць вытрымліваць вось гэты іспыт пасля стандарту гаспадарень. І выканае падачу Александра Самойлова. Была футболістка Мінска. Мяч ляціць у штрафную, ну а будзе удар па варотах ці не. На падборы Папова, гуляе яна зноў на Самойлаву, але занадта моцная перадача ад шматвопытнай абаронцы Зоркі БДУ атрымалася, і мяч сыходзіць за лінію ворот. Дык вось, наконт змяненняў у Зоркі БДУ Юлія Ігнацева, Дар'я Макейчык і Діяна Шмароўская сёння з першых хвілін на футбольным полі. Адпаведна, у параўнанні з гульнёй не мінулага, а паза мінулага тура. Дарэчы, вось з Віцебскам у гасцях Зорка БДУ гуляла і прайграла 0-1. Дык вось у тым матчы у аснове былі Крысціна Смалоўская, Дар'я Іванчык і Ксенія Куляшова. А Смалоўская ды Куляшова ёсць у рэзерве, а Іванчык у трэніровачным працэсе не так даўно, як і даведаўся я перад гульнёй, атрымала пашкоджанне. Ну і, канешне, з-за гэтай прычыны яна сёння па-за гульнёй. Што датычыцца Дняпра, Яна Есьман і Яна Домін. Ось так, дзве Яны сёння ў стартавым складзе. Яны замянілі Юлію Жалезнікаву і Паліну Цыбульскую адпаведна. Капітан Дняпра Юлія Жалезнікава сёння ў матчы дакладна ўдзел не здолее прыняць. Бачым, рыхтуецца Аліна Скідан мяч у гульню увесці. Да, цяпер яна яго атрымлівае ад Домін. Глядзіць, украінка наперад і гуляе ось туды на Бенкевіч. Падача Скідан. І гуляе галавой Дар'я Макейчык. Зорка БДУ ім валодае на сваёй палове поля. Ну і ось так рашуча пайшла на саперніцу Аліна Скідан, але яе абакрасці не здолела. Ўсё ж такі, ну і ўрэшце рэшт Зорка БДУ ўжо на сваёй палове поля мяч гэты губляе. Вось давайте мы адзначым, што якраз такі прэсінг, які не ды і з'яўляецца з боку магілячанак, ён прыносіць ім плён. Несцюковіч гуляе назад Пінчук. Яна, дарэчы, атрымала выклік у нацыянальную зборную. Я Лізавету Пінчук маю на ўвазе, нашай камандзе напрыканцы лістапада гуляць таварыскія сустрэчы ў горадзе Зеніца. Это ў Боснії і Герцаговіне супраць мясцовай зборнай і грэцкай каманды. Ужо даўнавата Пінчук не было ў складзе белакрылых. Ну вось Вячеслаў Грыгараў таксама на яе разлічвае. Парушэнне правілаў толькі што зафіксавала Валентина Сакаловіч. І зноў будзе штрафны удар для Дняпра. Каля мяча Тацяна Несцюковіч. Ну, гэтая футболістка адна з самых выніковых, дарэчы, у Макслайн жаночай лізе 20-25 забіла Несцюковіч 10 галоў. Ну, гэта менш, канешне, чым Чарышавец, але тым не менш. Падача Несцюковічу штрафную, а будзе падбор і удар па варотах. Левай сваёй рабочай нагой наносіць Валерыя Барбаренко, але ён заблакаваны. Усё бліжэй і бліжэй магіляўчанкі да свайго забітага гола. Мне так падаецца, што такі моманты ствараюцца. А каля варот Ангеліны Галенды не было такіх. Ну, можа быць, вось толькі такі паўмомант, калі там прастрэл. Тая ж Барбаренко прыняла на сябе, і мяч сышоў там на вуглавы, з якога нічога студэнткі не выціснулі. Мяч у штрафной Зоркі БДУ. Выносіць яго
Ганна Кашинская. Ну і ось у цэнтры поля вельмі пісьменны фол Лізаветы Пінчук. От і атака не разгарнулася. Зоркі БДУ па сваіх месцах усе яе паплечніцы разышліся. Так што, ну, канечне, вопыт в такіх момантах вельмі сказваецца. Пінчук. Яна выступала і ў суперлізе, і ў футбольным клубе Мінск. Ну, вось, як кажуць, у такіх выпадках вярнулася да істокаў. І цяпер у родным Дняпры гуляе. Мяч на левым фланзе. Ігнацьева наперад. Вертыкальна імкнулася згуляць. Мяч зноў пад кантролем Зоркі БДУ. Самойлава. Ёсць побач з ёй Ігнацьева. І мяч Александра Ігнацьевай аддае. Зноў Самойлава. Перавод ад Александры ў цэнтр поля. Там Попова. Цяпер з мячом Макейчык. Ну і што Дар'я прыдумае? Гуляе яна направа. Шэрашавец у адзін дотык. Макейчык. Ну і трэба страляць. Ну, гэта, конечно, не прастрэл ад Дар'і. Ну, у прынцыпе, няблага. Зорка БДУ правяла гэтую атаку. І зноў-такі яна у актыў можа быць запісана. 17 хвілін каманды на футбольным полі правялі. 0-0. Ну і такіх 100%-кавых, в прынцыпе, галевых момантаў я узгадаць не магу. Так што мы іх чакаем. Ну і, канешне, вельмі пільна сочым за тым, што адбываецца ў Віцебску. Ну, наколькі я магу даведвацца, не адцягваючы увагу ад падзей на футбольным полі, там, як і у нас тут у Мінску 0-0. Яшчэ раз скажу, 58 заліковых балаў у Дняпра, і он зараз на трэцяй прыступцы, у Віцебска 55 ачкоў і 4-е месца. Ну, для Дняпра, дарэчы, гэтая гульня апошняя ў сезоне. 33-й заключны тур каманда Михаила Соболева пропускае за няцотнай колькасці каманд у чэмпіянаце. Ну, а Віцебск згуляе. Дарэчы, ён згуляе ў гасцях у Новополоцку супраць Нафтана. Так што ёсць тут пэўныя варыянты. Ну, я думаю, што тут не хітрая матэматыка. Калі Зорку БДУ сёння Днепр выйграе, перагуляе, то бронзавыя медалі ўжо нікуды ад магіляўчанак не дзенуцца. Гуляе Барлюгова направа, скіда, высокая пазіцыя і падача пайшла ад Аліны. Ну там што было? Там было зафіксавана парушэнне правілаў атацы. Валентина Скаловіч зрабіла свісток, ўсё яна добра разглядзела. Чысцік на Попову гуляе направа. Глядзіць наперад Анастасія, открывается под яе Герус, открывается Фролова, ну і мяч ідзе да расіянкі. Кашинская згуляла налево на Аліну Шчэрбу. Шчэрба зноў з мячом. Дарэчы, выступала Аліна ў складзе магілёўскай каманды. Вельмі дысцыплінаванай футбалісткай, як вось мне распавядалі прадстаўнікі трэнерскага адміністратыўнага штабу. Яна вось праявіла сябе. Ну і я думаю, што не толькі ў Магілёве, а у цэлым вось пра такія якасці чалавечыя можна агулам казаць, вось маючы на ўвазе Аліну Шчэрбу. У мінулым сезоне яна была ў расійскай суперлізе. Ну і вось зноў-такі, як і шматлікія айчынныя футбалісткі, вярнулася у айчынны чэмпіянат, Макслайн жаночую лігу і абараняе колеры Зоркі БДУ зноў. Фролова, ёсць перад ёй прастора, Епушкар тут сустракае сённяшні капітан Дняпра, і вымушана была Фролова згуляць назад. Яна вельмі сябе вельмі бліскучая, так нават выказаўся, праявіла ў мінулым сезоне. 3 статуэткі з мерапрыемства «Зорны мяч» да хаты забрала. Лепшы паўабаронцы чэмпіянату. Так, там згуляла рукой, да. Тацяна Несцюковіч. Ці ўсё ж такі парушэнне правіл было іншае па-за гульнёй. Ну, мне падалося, што ўсё ж такі там рука была у Тацяны.
лепшы паўабаронцы чэмпіянату, лепшы бамбардзір і лепшы гулец чэмпіянату. Ось 3 рэгалій такія дасталіся Кацярыне Фроловай. Пасля мінулага сезону з'ехала яна ў Паўночную Македонію, стала там чэмпіёнкай краіны і, калі я не памыляюся, таксама і уладальніцай кубка. Ну і вярнулася ў сям'ю, як сама выказвалася не аднойчы Кацярына Фролова, менавіта сям'ёй яна лічыць зорку БДУ. Ну і вось у гэтым сезоне яна ўжо не так выступае бліскуча, можа быць таму, што правяла толькі яго палову тут у Мінску, можа быць таму, што у цэлым у зоркі БДУ не ўсё, далёка не ўсё атрымалася. Вось такая дыяганаль, наш рышавец. Яна можа збегчы, прастрэл зараз Тацяна робіць, прастрэл спад Валерыі Барбарэнкі. Ну, гэта, канешне, ўсё не праблемна для Ангеліны Галенды, першага нумара магілёўскай каманды. Можам мы сказаць, што ўжо ў нас і палова тайма прайшла, пакуль без галоў. Ну, канешне, кошт памылкі вельмі высокі для магіляўчанак, хаця яны, в прынцыпе, дастаткова няблага глядзяцца на поле, імкнуцца атакаваць і за кошт флангаў, і прымаючы ў разлік тое, што будуць, канешне, фалы з боку саперніцы, адпаведна, стандартныя становішчы. Ну, вось пакуль, напэўна, я магу згадаць толькі удар, які прыйшоў мімо варот Марыны Пушкар. У самым пачатку гульні да гэтага мяча не дабіраецца Тацяна Шырышавец, нягледзячы на яе крэйсерскую проста хуткасць. Ну, занадта моцна проста мяч пайшоў туды у фланг. Сёння таксама Дзюш Палездыў Белшына, Гомель Мінск, Дынама Брэст, Нафтан. Вось такія матчы. Наконт залатых і срэбраных узнагарод усё ўжо даўно вядома. Чэмпіёнкамі Беларусі 6-ы раз запар сталі футбалісткі Дынама Бдувка. Ну, а 6-й раз запар Мінск становіцца другім. Канешне, было шмат спадзяванняў заўзятараў каманды Андрэя Пышніка перад гэтым сезонам. Да і сам Андрэй Юрыевіч, прынамсі мне, казаў, што да, мы узмацніліся, запрасілі гульцоў нацыянальнай зборнай Беларусі, мы павінны ўсё ж такі ў сезоне 2025 на прыступку вышэй узняцца нарэшце такі. Аднак гэтага не адбылося. І падаецца мне, што гэтыя словы мы павінны заўсёды памятаць. Ну і ў першую чаргу, канешне, я думаю, кіраўніцтва Мінска таксама павінна гэта ўлічваць. Ну, не шмат атрымліваецца у Андрэя Пышніка ўжо некалькі сезонаў запар. Ну, хтосьці скажа, ну, чаму? Срэбраныя медалі, гэта ж няблагі вынік, ды на міжнароднай арэне гэта дазваляе выступаць, але па патэнцыялу, канешне. Ну і улічваючы, што у беларускім жаночым футболе дзве сілы, гэта Дынама Бдувкі Мінск, канешне, ўжо даўно час прыйшоў скідваць Дынама Бдувк з першай прыступкі. Аднак гэтага зноў-такі не адбылося ў гэтым сезоне, нягледзячы на ўсе тыя сілы, якія былі прыцягнутыя. Ну, гэта так, проста маё меркаванне. Можете з ім спрачацца, можете і пагаджацца. Я ні на каго крыўдзіцца не збіраюся. Мяч пад кантролем магілёўскіх футбалістак. Ідзе барацьба ў нас за трэцюю
прыступку на п'едэстале, ну вось датычна выступленняў на міжнароднай арэне, тут не было парушэнняў правілаў, і Несцюковіч дыяганаль вось такую робіць на Аліну Скідан. Скідан, гэта удар па варотах. Недакладны ад украінкі, трэцяе месца не дае Беларусі права выступаць на міжнароднай арэне. Ну, маю я на увазе, канечне, Кубак Еўропы, ну і больш за тое ўжо вядома, што і другое месца у наступным сезоне не дасць права выступіць у лізе чэмпіёнаў. Шэрышавец яе тут сустракае Скідан. Імкнецца Домін мяч адправіць як мага далей ад штрафной пляцоўкі, аднак яго забірае пад кантроль Юлія Ігнацьева і тут жа страціла. Ну, там падстрахавала Ігнацьеву Аліна Шчэрба, уладальнік срэбраных медалёў у сезоне 26-27 згуляе ў Кубку Еўропы. Ну, вы разумееце, што гэта Мінск, ну а Дынамо Пдувк прадставіць нашу краіну, як і ў мінулыя разы, у лізе чэмпіёнаў. А яшчэ ў гэтым сезоне вось дзве каманды згулялі ў галоўным жаночым Еўракубку. Да, рэйтынг нашых клубаў падае. На вялікі жаль, канешне. Гуляе назад зараз Аліна Шчэрба, ну і вось так, на адбой у аут Тацяна Чысцік. Тут не трэба было рызыкаваць, і капітан Зоркі БДУ не стала гэтага рабіць. Скідан. Мяч укідвае на Узун, і Узун вось адзін дотык. Гэта хатняя зарыхтоўка, гэта добра бачна. На Скідан згуляла, вось толькі прастрэліць украінка не здолела. Зноў-такі барацьба за мяч ідзе, і у спіну, як мне падалося, Уляна Узун штурхала там Аліну Шчэрбу, ну, але свісток Валянціны Сакаловіч прамаўчаў. Хаця мне все ж таки думаецца, што там меў месца фол Барлюгова, праз цэнтр тут не прайсці, мяч забірае Фролова. Ну, гэта вельмі ранняя перадача, не была да яе гатова, канечне, Тацяна Шэрышавец, ну, паспяшалася Фролова. У гэтым моманце мяч зноў пад кантролем футбалістак з Магілёва. Ідзе наперад Вікторыя Барлюгова. Перадача на Домін. Ну, але тут у цэнтры поля чытаюць гульню гульцы Зоркі БДУ. Сергей Русецкі прыводзіў гэтую каманду тройчы да бронзавых медалёў. Гэта было ў сезонах 21, 22 і 24. А ў гэтым годзе, ну, самае вялікае, на што можа каманда разлічваць, гэта 5-е месца. Да, перад гэтым годам узначаліў моладзевую жаночую зборную Сергей Русецкі. Можа, гэта нейкім чынам паўплывала ўсё ж такі на вынікі. Можа быць і не, тут толькі мы разважаем, ну, але з песні слоў не выкінеш. Ну і, дарэчы, вельмі сур'ёзны іспыт будзе у Сергея Русецкага і нашай каманды. Я маю на ўвазе моладзевую зборную. У гэтым месяцы яна адправіцца ў Італію, дзе згуляе ў першым раўндзе чэмпіянату Еўропы у лізе А. Я думаю, што зараз усе думкі Сергея Владзіміровича скіраваны менавіта на турнір у Італіі. Ну, але трэба закончыць, канечне, чэмпіянат. Зараз Зорка БДУ, ну, в прынцыпе, змагаецца вельмі дастойна супраць магіляўчанак. У гэтым сезоне каманды двойчы ўжо сустрэліся, 4-2 у Магілёве ў першым крузе. Несцюковіч, Денисенко, Дашкова і Пінчук з пенальці забівалі. Шэрышавец і Вікторыя Ціхан вызначыліся галамі ў складзе Зоркі БДУ. Ну і, дарэчы, Зорка вяла з лікам 2-0, а пасля гэтага прапусціла 4 мячы запар.
вось у тым матчы, які ў Магілёве адбыўся ў футбольным манежы. Ну а потым каманды ўжо разышліся мірам 1-1. Атака зоркі БДУ, удар па варотах і мяч улятае ў далёкі вугал. Вось гэта да, сябры. Да, атрымаўся, канешне, шыкоўны проста стрэл. Ну і хто ж яго нанёс? Хто ж на яго адважыўся? Ну як там магіляўчанкі не паспелі яго заблакаваць. 31-я хвіліна робіцца шчаслівай для студэнтак. Да, ускладняецца, канешне, становішча магілёўскай дружыны. Ну, але гэта не асабліва цікавіць зорку БДУ. І гэта была Діяна Шмароўская. Яна забіла на 31-й хвіліне. Ну і такім чынам вывела гаспадарынь наперад. Да, сустрэчная атака вось такая атрымалася у студэнтак. Ну і трэба ж яшчэ і было пацэліць туды ў далёкі верхні вугал. Там ніякі, канешне, прэтэнзіі нельга Ангеліне Галендзе прад'явіць. Проста выдатна патрапіла ў далёкі верхні вугал Діяна Шмароўская. Да, яна не гуляла у стартавым складзе супраць Віцебска, ну а сёння выйшла на поле і атрымліваецца, што апраўдала ўжо давер галоўнага трэнера. Яшчэ адзін фол у цэнтры поля. Зноў там спрачаецца Сергей Русецкі з бакавым арбітрам. Як заўсёды гэта адбываецца. Ну, вельмі, канешне, імпульсіўныя што Собалеў, што Русецкі. Там і дыскваліфікацыі гэтыя спецыялісты атрымліваюць і ў гэтым сезоне, і ў мінулых. Так што мы да гэтага ўжо даўно прызвычаіліся. Гэта вайб жаночага футбола, я б так сказаў. Макслайн жаночай лігі. Дыяганаль праходзіць наш рышавец направа. Пас назад. Макейчык. Доўга яна аднаўлялася пасля траўмы, ну вось цяпер ужо здольная гуляць. І, канешне, усе заўзятары зоркі БДУ з гэтай прычыны вельмі ўсцешаны. А цяпер магіляўчанкам трэба забіваць становішча па-за гульнёй. Уляна Узун у яго трапіла. Ну, да. Я думаю, што няма падстаў не давяраць рашэнням трэнерскай брыгады. Уляна Узун тэмпературыла на працягу гэтага тыдня. Ну і вось ўсё ж такі атрадзіў яе ў асноўны склад Міхаіл Собалеў. Ну, іншага выйсця, напэўна, яго няма, таму што траўмаваная іншая нападаючая, гэта Валенціна Капункіна. Увогуле, канешне, пераследуюць яе траўмы ўжо вельмі доўга. Ну, будзем спадзявацца, я асабіста Валі жадаю, каб як мага хутчэй яна зноў-такі аднавілася і ўжо пасля гэтай траўмы яе бокам абыходзілі. Так што сёння Узун на поле на цэнтр-форвард. Можа быць, яшчэ сябе ў гэтым матчы і праявіць. Ну, іншага і не дадзена. Сёння магіляўчанкам ні ў якім разе нельга прайграваць. Яшчэ раз скажу, гэта для іх апошняя сустрэча. У Віцебска будзе яшчэ адна у Новаполацку на наступным тыдні. Наперад гуляе Шчэрба, перарывае гэты пас Яна Бенкевіч, скідан. Трэба чапляцца, але гэтага не здолела зрабіць. Уляна Узун. Мяч я пераляцеў. Фралова. Закід за спіны абаронцам. Ну, павінна, канешне, тут спакойна згуляць Вікторыя Барлюгова. Ну, вырашыла яна не рызыкаваць, знаходзячыся тварам да сваіх варот, і адправіла мяч у аут. 36-я хвіліна у нас ужо распачалася. 1-0. Зорка БДУ наперадзе ў матчы 32-го тура Макслайн жаночай лігі.
вядзе яна ў супрацьстаянні з Магілёўскім Дняпром, які змагаецца за бронзавыя медалі. Яшчэ раз кажу, апошні раз магілёўская жаночая каманда, тады яна называлася Надзея Днепр, заваёўвала іх ажно ў 2016 годзе. Тады камандай кіраваў Владзімір Шындзікаў. Ну, а дагэтуль, дарэчы, таксама у сезонах 14-15 магілёўчанкі бралі бронзу, тады з камандай легенда беларускага жаночага футбола працаваў Александр Васильевич Ластачкін. Парушэнне правіл зноў у цэнтры поля, завалілі там, збілі з ног Яну Домін. Трэба ўсё ж такі мяч увесці ў гульню са штрафнога, але не скідана. Яна ўжо хацела яго укідваць з аўта. Ну, зразумела, што крыху так бянтэжыцца. Украінка, ўсё ж такі яе камандзе трэба адгуляцца яшчэ да перапынку. Ну, пажадана, вельмі пажадана. Ну, магілёўскім футбалісткам трэба галаву, канешне, трымаць холоднай. І пайшлі, бачу я, размінацца зараз рэзервісткі магілёўскай дружыны. Пра тых, хто ў запасе знаходзіцца, я думаю, што напрыканцы тайма абавязкова распавяду. Атака Зоркі, тут уважліва гуляе Бенкевіч, аднак перадача недакладная, роўна ў ногі Герус, тая гуляе направа, у штрафной ужо Шэрышавец б'е і мяч павінна забіраць Галенда. Яшчэ адзін удар у створ. Ну, па вялікім рахунку тут мала было шансаў у Шэрышавец на тое, каб забіць 21-й мяч у гэтым чэмпіянаце. Ну, з такой пазіцыі ў бліжні вугал, ну, калі б толькі памылілася Галенда, тады б гол мог і прайсці. Гуляе Бенкевіч на Барлюгову, ну і тая зноў фланг. Там яна ведае, што ёсць Аліна Скідан і нясецца наперад украінка. Трэба пуляць у штрафную, і яна гэта робіць. Удар па варотах, Узун роўна па пазіцыі Тацяны Чысцік. Выдатны момант для госцей. Ну вось атака прайшла. І ўсё, в прынцыпе, так проста было зроблена. Адзін пас, потым наступны ў фланг, спурт Скідан, перадача ў штрафную, і з другога паверху згуляла Уляна Узун. Ну вось калі б мяч пайшоў у угол, канешне, тады б толькі былі праблемы у Тацяны Чысцік. Гадаванкі гомельскага футбола. Яна ўжо даўно выступае за Зорку БДУ. Шчэрба хацела згуляць на Шмароўскую, аднак перарвала гэтую перадачу Аліна Скідан. Герус разварочваецца, ну і проста б'е. Наперад там нікога, акрамя Вікторыі Барлюговай. Хаця і тая чамусьці мяч вырашыла не апрацоўваць, не захоўваць для сваёй каманды, а паспяшалася яго вынесці, і прытым недакладна. Ну і тут што? Пушкар з мячом. Пушкар уваходзіць у штрафную пляцоўку, б'е па варотах у бліжні вугал. Такі зноў, ну, канешне, там у Чысцік не было праблем. Яшчэ колькі секунд капітан Зоркі БДУ выйграла для сваёй каманды, пакуль да яе дабегла Несцюковіч. Ну, актыўна праводзяць каманды заключную частку першай паловы. 6 хвілін асноўнага часу застаецца. Ну, працяглых пауз не было, так што, мяркую, нават і хвіліну, можа, і не будзе нават, кампенсаваць Валянціна Сакаловіч, арбітр з Жодзіна. Выдатны падкат, вельмі чыстенька згуляла зараз Валерыя Барбаренка. Аут для Зоркі. Макейчык уводзіць на Фролову. Фролова разварочваецца. Пас не праходзіць. Пушкар і яе тут прытрымлівалі. Трэба спяшацца магілёўчанкам, але не занадта, канешне. Бенкевіч. Пінчук. Адзін дотык назад яна Яне мяч вяртае. Зноў на Пінчук, зноў Бенкевіч, Барлюгова. Зноў-такі паспяшалася ў гэтым моманце Аліна Скідан. Проста яна прэзентавала мяч саперніцам. Зорка рыхтуе
свое наступленне, сустракае Дар'ю Макейчык, Тацяна Несцюковіч. Ну і мяч ад футбалісткі Зоркі, дарэчы, поле пакінуў, Барбаренко на ўзун. Там першая была Кашынская і назад згуляла Макейчык на чысцік. Канечне, зараз вельмі важна студэнткам захаваць гэты пераможны лік вось да сыходу на перапынак. Важна менавіта у псіхалагічным плане. Канечне, спакойна трэба і сканцэнтравана правесці ось гэтыя, ну, ўжо 4 хвіліны. Да, я абяцаў, што распавяду наконт запасных гульцоў магіляўчанак у рэзерве. Галкіпер Улада Галаваценка, таксама Анастасія Михайлова, Маргарыта Лазаренко, Аліна Конева, Ганна Бондаренко, Дар'я Дашкова, Паліна Цыбульская, Марыя Кісялёва і Віолетта Лагуценка. У Зоркі БДУ ў рэзерве Ганна Кавалевіч, гэта галкіпер, Анастасія Ігруша, Вікторыя Плесюк, Дар'я Сташко, Ксенія Кулешова, Вікторыя Бераснева, Анастасія Лабашова, Діана Тропнікова і Крысціна Асмалоўская. Ну, мы, напэўна, павінны зараз думаць, на каго можа разлічваць сярод рэзервістак Міхаіл Собалю, таму што яго камандзе трэба адгуляць прапушчаны гол. Ну, я нават не ведаю, хто тут можа з'явіцца. Да, ростер, канешне, такі, што тут асабліва не разгонішся. Ужо даруйце мне вось такі вельмі просты выраз для эфіра. Герус Бенкевіч яе апярэдзіла, але згуляла недакладна, ну і таксама занадта моцна. Дар'я Макейчык зноў згуляла. Ну, няўжо футбалісткі Зоркі БДУ думаюць, што проста вокамгненна можа да гэтых мячоў дабягаць Тацяна Шарышавец, 5-й нумар, яна, канешне, вельмі хуткая футбалістка, але ж не настолькі. Барлюгова мяч трымала галкіпера. Ну і недакладна. І зноў страта мяча на роўным месцы. Гэтага, канешне, госцям трэба пазбягаць. Это вельмі важна. Можа быць, якраз такі прапушчаны гол правакуе гэтыя памылкі. Ну, перапынак хутка, так што і аднаму, і іншаму трэнерам будзе што сваім футбалісткам сказаць у распранальні. Ніколі матчы Зоркі БДУ і Дняпра не бываюць вось без нерваў, без надрыву. Гэта праціўнікі, якія ўжо даўно сутыкаюцца ось на рысталішчах жаночага чэмпіянату. Завалілі зараз каля сваёй штрафной Яну Бенкевіч. Гэта парушэнне правілаў у атацы. Бенкевіч гуляе на Барлюгоў. Адна перадача, іншая перадача паміж цэнтральнымі абаронцамі. Ну і вось так павольна пераходзіць на чужую палову магіляўчанкі. Шчэрба у адзін дотык гуляе проста, але надзейна. Герус і направа перадача ідзе. Там ёсць Макейчык. Макейчык у фланг. Шарышавец павінна дастаць гэты мяч. Мне падалося, але ўсё ж такі не дастае. Апошняя хвіліна ўжо у нас ідзе асноўнага часу першага тайма. Нагадаю, сябры, на 31-й хвіліне Діяна Шмароўская выдатным ударам у верхні далёкі вугал засмуціла Ангеліну Галенду увесь магілёўскі Днепр. Гэта адзіны гол у матчы. Барбаренко закід. Павінна з варот выходзіць. Чысцік, там непаразуменне яе Анастасіі Паповай. І такімі памылкамі, канешне, магілічанкі павінны карыстацца. Несцюковіч з мячом. Несцюковіч гуляе ў цэнтр. Пінчук, а яна можа прабіць. Пінчук б'е, блакуе гэты удар. Ганна Кашынская. Пінчук назад на Бенкевіч. Трэба ісці наперад 5 секунд. І пасля гэтага, мяркую, свісток можа ўжо і даць. Валянціна Сакаловіч. Вуглавы, ну, дасць жодзінскі арбітр, канешне, скарыстацца
паспрабаваць скарыстацца гэтым стандартным становішчам гасцявым футбалісткам. Ну і пасля гэтага дакладна ўжо будзе дан свісток апошні ў першай палове. Глядзім, што тут атрымаецца. Ну, левай ногой Валерыі Барбарэнцы, канешне, зручна падаваць, і яна гэта робіць. Удар па варотах, мяч у сетцы, вуглавы ўсё ж такі прыносіць галявы поспех. Апошні вуглавы ў першым тайме 1-1. У нас лік становіцца, ну, магу я памыляцца, канешне. Так, не буду нават я казаць, хто там не разгледзеў. Можа быць, паўтор зараз нам... Да, вось на паўторы вы можете глядзець. Я не паспеў гэта зрабіць. Але 1-1 у любым выпадку. Ну і, сябры, мы будзем адпачываць.
Сябры, мы вяртаемся на стадыён РЦАП Стайкі ў горадзе Мінску, каб паглядзець другі тайм матча 32-го тура Макслайн жаночай лігі паміж Зоркай БДУ і Дняпром 1-1. Вось такі вынік нам прынесла першая палова. У самым яе канцы галавой забіла пасля навеса з вуглавога Валерыі Барбарэнкі Яна Есьман. Гэта была, ну мы ведаем пра скілы гэтай футбалісткі, якая нарадзілася ў Гомелі, вось гуляць галавой. Яна неаднойчы забівала, і ў тым ліку, калі выступала ў юнацкай і моладзевай зборных. Ну і вось гэтая акалічнасць, канешне, вельмі сур'ёзна паўплывала на тое, што вось мы бачым зараз на табло. Адгукнулася яна і асталася без апекі, што самае галоўнае. Дзе ж там былі абаронцы, якія павінны былі быць побач з Янай Есьман. Ну і забіла, засмуціла Тацяну Чысцік. Ну і на 31-й хвіліне студэнткі адкрылі лік. Нагадваю, Діяна Шмароўская забіла класным ударам у верхні далёкі вугал. Нагадаю я склады каманд: Днепр, Ангеліна Галенда нумар 1, Вікторыя Барлюговая 7, Валерыя Барбарэнка 9, Марына Пушкар капітан Днепра нумар 10, Аліна Скідан 16, Тацяна Несцюковіч 17, Яна Бенкевіч 33, Лізавета Піншук 65, Уляна Узун 70, Яна Есьман 97, Яна Домін 99, Михаил Соболев галоўны трэнер. Зорка БДУ галоўны трэнер Сергей Русецкі, Тацяна Чысцік капітан нумар 1, Ганна Кашынская 2, Тацяна Шарышевец 5, Анастасія Попова 9, Аліна Шерва 10, Кацярына Фролова 13, Вікторія Герус 14, Юлія Ігнацьева 18, Александра Самойлова 19, Дар'я Макейчык 20, Діяна Шмароўская 21. Ля мікрафона па-ранейшаму Андрей Ільеня. Барлюгова на Бенкевіч гуляе, рыхтуе сваю пазіцыйную атаку магілёўская каманда. Барбарэнка, аўтар асіста, гуляе на Узун, тая один дотык налева. Ну і што там, Несцюковіч з мячом не сустракаецца, але выдатна у адборы дзейнічае Дар'я Макейчык. Ну і у рэшце рэшт менавіта на Дар'і правілы былі парушаны. Ну вось так цікава адбылося напрыканцы першай паловы. Вуглавы быў прызначаны, ішлі наперад магіляўчанкі, ну і свайго дамагліся. Пасля вуглавога вось так здолелі ўсё ж такі у распранальню, кажуць, у такіх выпадках адзначыцца голам. І, канешне, бачу я тут на трыбунах некалькі людзей, якія прыехалі падтрымаць магілёўскіх дзяўчат вось з шалікамі Дняпра. Яны, канешне, былі гэтым голам вельмі усцешаныя. У матчы Віцебска БФФ У-19 ліг 1-0, там забіла Юля Дубень. Гэта вынік першай паловы. Ну і таксама у праекцыі на барацьбу за 5-ю пазіцыю трэба сказаць пра матч Дынамо Брэст-Нафтан. Там 0-0 пасля першага тайма. Да, бачу я. У чаце трансляцыі ось тут Люда Галаваценка вельмі была усцешаная голам, які Яна Есьман забіла. Ну я так разумею, што гэта мама Улады Галаваценкі, запаснога сёння галкіпера Дняпра. Ёсць пэўная аўдыторыя матчаў Макслайн жаночай лігі. Усе яны транслююцца ў прамым эфіры YouTube-канала «Женскі футбол Беларусі». Сябры, хтосьці, можа быць, натрапіў на наш эфір ось так выпадкова і хоча больш пільна сачыць за айчынным жаночым футболам. Падпісвайцеся, калі ласка, на сацыяльныя сеткі. Усе яны ёсць, я маю на ўвазе спасылкі, пад плеерам гэтай трансляцыі. TikTok, Instagram, Telegram, ВКонтакте. Ну і, канешне, падпішыцеся на YouTube-канал. Юлія Ігнацьева мяч заўтра зараз будзе ўкідваць на Фролову, але не цягнула. Ці Фролову зараз Піншук. Ну, я так назіраў за абодвума гэтымі дзяўчынамі. Ну, парушэння все ж таки не было зафіксавана. Пушкар у штрафной. Да.
Сапраўды трэба было левай ногой працаваць. Зараз робіць гэтую заўвагу свайму сённяшняму капітану Михаил Соболеву. Ну, я не хочу сказаць, што у Пушкар левая толькі для хадзьбы, але ну, атрымалася, што правая нас гуляла. Ну і у такім становішчы, канечне, прабіць дакладна было цалкам немагчыма. Да, 88 гледачоў, дарэчы, зараз ось у прамым эфіры глядзяць нашу трансляцыю. Сябры, вельмі дзякую вам за увагу. Гэта вельмі важна, канешне. Ну, ёсць тыя, хто за зорку заўзеюць вельмі актыўна, у тым ліку сярод нашай аўдыторыі. Гэтая каманда была заснаваная ў 2005 годзе, ну і бяззменна за яе выступае Дзіяна Тропніка. Ось столькі, сябры, удумайцеся, 20 сезонаў яна ў зорцы, працуе ўжо даўно ў трэнерскім штабе мужчынскай каманды мінскага Дынама, кандыдат педагагічных навук. Ну, як казалі раней, давайте да гэтай атакі звернемся. Ось такі прастрэл. Шарашавец з мячом у штрафной, і гэта удар у бліжні вугал Тацяны, і ён вельмі слабым аказаўся. Галенда лёгка мяч забрала ў рукі. Дык вось працягваю я пра Дзіяну Тропнікаву. Спартсменка, камсамолка, і проста прыгажуня. Раней казалі, ўсё гэта пра яе. Ну і некалькі гадоў назад яшчэ Дзіяна і стала маці. Так што, в прынцыпе, яна развіваецца ў самых розных напрамках. Гэта, канешне, вельмі цікава. Ужо даўно знаёмы з Дзіянай. Ну і, канешне, калі яна выступае у сродках масы інфармацыі, да і інтэрв'ю, заўсёды вельмі змястоўныя гэтыя размовы аказваюцца. Хтосьці можа пагугліць, нават штосьці знайсці. Вось з апошняга таго, што было зроблена журналістамі з Дзіянай Тропнікавай. Яна Домін зараз напрацавала на вуглавы. Хацела яна, канешне, прастрэл рабіць, аднак на пуці, на шляху мяча паўстала Аліна Шчэрба. Вуглавы зноў Валерыя Барбарэнка будзе падаваць. Зноў я кажу пра тое, што ёй гэта зручна рабіць левай ногой. Мы памятаем, да чаго прывёў мінулы вуглавы вось у канцы першай паловы. Ён прывёў да гола. Барбарэнка падачу робіць на бліжнюю стойку. Ну і там, канешне, павінна была згуляць галавой Макейчык. Макейчык мяч выстаўляе за межы штрафной пляцоўкі. Аут для Дняпра. Пінчук. Ніхто зараз сябе ёй не прапанаваў. Ну і гэта, ў прынцыпе, не справа Пінчук. Мяч заўтра ўводзіць. Ёсць для гэтага тут з правага края Аліна Скідан. Укідвае яна на Домін. Ну і зноў, як і ў мінулы раз, не спяшалася чамусьці Яна. Зноў гэты прастрэл быў заблакаваны. Гэтым разам ужо Дзіяны Шмароўскай. Яшчэ адзін стандарт, яшчэ адзін вуглавы для падначальных Михаила Соболева. Ён працуе з магілёўскай жаночай камандай з сярэдзіны сезона 2020. Ну і вось упершыню можа яе прывесці да бронзы. Падача. Ну і трэба дабаўляць. Не атрымліваецца. Удар па варотах Барбарэнка. Яшчэ адзін вуглавы будзе. Заблакавала гэты удар Дар'я Макейчык. Ну што, трэці запар вуглавы для гасцявой дружыны. Было зараз зноў-такі небяспечна. Там з мячом сустракалася галавой Барлюгова. Яшчэ адна падача, а цяпер ужо з ім сустрэлася вельмі проста і лёгка. Чысцікі спяшаецца. Тацяна выносіць яго наперад у напрамку Тацяны Шарашавец. Першая там все ж таки згуляла, апярэдзіла Шарашавец Несцюковіч. Венкевіч. Фролова чытае гульню, і супраць Фроловай Несцюковіч правілы парушыла. Штрафны для студэнтак. Да, сапраўды, Люда Галаваценка — гэта мама Уладзі Галаваценкі. 2 галкіперы з Расіі ў гэтым сезоне абараняюць колеры Дняпра. Цікава.
Ну, пра ўзаемаадносіны і пра выйграную канкурэнцыю Галендай у галаваценкі ўжо я казаў, паўтарацца не буду. Гуляе Макейчык наперад, Фролова імкнецца там апярэдзіць Барбарэнку, Фролова мяч заўтра ўкінула, аднак недакладна гэта зрабіла. І ўжо контрвыпад. Тут могуць прыдумаць магіляўчанкі, Узун падача, а там толькі была Чыстик. Да, і прасіў зараз Ян Удовін, што трэба бегчы ў штрафную пляцоўку. Мяч на фланзе пад нагой па плечніцы. Ну, канечне, трэба адкрывацца па створы пажадана. Ну, вось Домін гэтага не зрабіла ў гэтым моманце. Ну і скажам шчыра, што і падача не атрымалася у Уляны Узун. Яна разам з Янай Есьман у арэндзе знаходзяцца. У іх яшчэ на наступны сезон контракт з футбольным клубам Мінск дзейнічае. Ну, вось цікава, зноў-такі тут падумаць, можа быць. Ёсць пэўны разлік Міхайла Собалева на тое, што яны застануцца ў Дняпры, можа быць, нейкае пагадненне будзе падпісана паміж Дняпром і Мінскам, калі яны, канечне, не спатрэбяцца сённяшняму галоўнаму трэнеру Андрэю Пышніку. Штрафны удар прызначыла Валентина Сакаловіч у вароты Зоркі БДУ. Каля мяча Тацяна Несцюковіч. Ну, з такой адлегласці біць яна, канешне, не будзе. Гэта падача. І гэта размінка для Чыстик. Няўдала скарысталася вось гэтым шансам Несцюковіч. Чыстик зноў туды ў напрамку Тацяны Шырашавец. Шырашавец ўсё ж такі згуляла, але там ужо, в прынцыпе, наіпнулася проста мяч захаваць у межах поля. Ні пра які удар па варотах, ні пра якую дакладную перадачу там размову весці было нельга. Бенкевіч. Пінчук. Барлюгова. Дарэчы, Вікторыя Барлюгова, яна можа на любой пазіцыі абсалютна згуляць. І як форвардам мы яе раней ведалі, но цяпер перакваліфікавалі гэтую футбалістку ў абаронцу. Ну, можа быць, не ад лепшага жыцця. Юлія Дубень зрабіла лік 2-0 у Віцебску. Ну і каманда Сергея Векцева, якая па-ранейшаму змагаецца за бронзавы медалі з Дняпром, ну вось бліжэй да набору 3 балаў у нашым матчы 1-1. Зноў-такі, яшчэ раз скажу, калі сёння Днепр пераможа, то ўжо датэрмінова за тур да канца Макслайн жаночай лігі гэтая каманда стане валодаць бронзавымі медалямі. Аднак выйграць яшчэ трэба. Падачу штрафную скідан. За мяч там змагалася Пушкар. Фролова выносіць яго безадрасна. Барлюгова адзін дотык. Пінчук. Ну і гарматны удар. Зараз Пінчук, канешне, рабіла перадачу. Вельмі неахайна згуляла. Будзем шчырымі. Мяч у руках Тацяны Чыстик. Моцна яна гуляе ў цэнтр поля. Імкнулася зараз апярэдзіць Барлюгова Герус. Мяч у Шмароўская, яна гуляе направа. Ну і там ёсць прастора перад Шырашавец. Шырашавец далей на Фролову. Ну і што расіянка? Перад расіянкай там Бенкевіч. Так проста не разгарнуцца было. Папова назад гуляе на Шэрбу. Мяч у цэнтральных абаронцаў. Ну і тут жа пас на Самойлаву. Яна абсалютна незаўважная. Ну і тут становішча ў Шырашавец па-за гульнёй фіксуецца судзейскай брыгадай. Нагадваю, што Валентине Сакаловіч дапамагаюць Вікторыя Логінова і Аліна Слуцкая. Свабодны удар выканае Яна Бенкевіч. Гуляе яна на Барбарэнку. Зноў мяч у ураджэнкі Ліды. Барлюгова.
Імкнецца Вікторыя наперад, там ёсць перад ёй Яна Есьман. Есьман у адзін дотык прачытала гэту перадачу Шмароўская. Ну, в прынцыпе, тут лёгка ўсё даволі чыталася. Вось гэтыя трохкутнікі, яны, канешне, не становяцца праблемай для студэнтак. Трохкутнікі, якія малююць саперніцы на флангах. Вось пры развіцці атак Фролова. І зноў пісьменна і чыста гуляю ў падкаце Валерыя Барбарэнка. Ну, дарэчы, хочацца мне, напэўна, яе вылучыць па гэтым паядынку. Ужо 60 хвілін каманды на полі правялі. Яна стала аўтарам галявой перадачы і ў абароне. Вельмі надзейна дзейнічае сёння Валерыя. Можа быць, пойдзе і на павышэнне. Мяркую, нашы флагманы Мінск Дынамо Абдувку могуць звярнуць на яе увагу, калі ўжо не звярнулі. У нас заканчваецца чарговы сезон. Пінчук. Не спяшаюцца. Вельмі павольна мяч рухаюць футбалісткі Магілёўскага Дняпра. Ну вось нарэшце Пінчук, закід туды. Фланг Домін пазмагалася з Ігнацевай, і мяч ад Ігнацевай пакідае межы поля. Так, там ёсць все ж такі нейкія праблемы, якія у першай палове у Лізаветы Пінчук. Яна пакінула межы поля. Ну, прычыну я не скажу, не ведаю. Ну, спадзяюся, што яна все ж такі здолее працягнуць гульню. У нас дзве замены зоркі БДУ. Ксенія Куляшова з'яўляецца пад 11 нумарам і Діяна Тропнікава, тая самая, пра якую я ўжо казаў сёння у вельмі камплементарных тонах, яна пад 22-м з'яўляецца на полі, і у нас пакінулі яго Александра Самойлова і Діяна Шмароўская. Аут для Дняпра. Домін гуляе там галавой Кашынская. Правілы парушыла зараз Яна Есьман на Вікторыі Герус. Ось атрымліваецца, што аўтар першага мяча ў гэтым матчы замененая. Ось фактычна пасля таго, як прайшла гадзіна гульні. Яшчэ раз скажу, Тропнікава і Куляшова замест Самойлавай і Шмароўскай. Шчэрба. Перадача на Ігнацеву. Зноў Аліна Шчэрба, і яна ўжо так па фланзе гуляе. Куляшова, першы дотык расіянкі да мяча. Тропнікава. Гэта сур'ёзны баец. Трэба гэта, канешне, магіляўчанкам улічваць. Нягледзячы на ўзрост, няхай перапрашае мне Діяна, яна яшчэ здольная на барацьбу, ну, як мінімум. Пушкар. Можна назад згуляць. Пушкар робіць пас на Барбарэнку. Валерыя гуляе на Пінчук. Есьман. Ну і што там? Зноў непаразуменне паміж Есьман і Скідан. Мяч лёгка страчваюць магіляўчанкі. А час сыходзіць. 64-я хвіліна ідзе. 1-1 у нашым матчы. Вось калі ўсё-такі скончыцца, то у магіляўчанак стане 59 балаў. І 58 будзе у Віцебска, якому гуляць з Нафтанам у заключным туры, а Днепр гуляць ужо не будзе. «3-0» робіцца лік у Віцебску. Юлія Ігнаценкава там адзначылася зусім нядаўна. Ну, все, в прынцыпе, гэтыя 3 ачкі можна ўжо віцаблянкам прыплюсоўваць. Класці іх у скарбонку. Не здолела каманда, якая выступае ў Макслайн жаночай лізе пад шыльдай АБФ, все ж таки пазмагацца. Ну і з улікам таго, што Александр Чайка, які працуе зараз з камандай АПФ у 19, ён хоць і мінчанін сам, але яго
прозвішча асацыюецца першую чаргу з магілёўскім футболам і з Дняпром, ён мог бы, канешне, неяк так все ж таки паспрыяць удаламу выніку каманды Михайла Соболева, паўплываць так, каб пазмагацца сапраўды і хаця б не прайграць Віцебску. Гэта б дапамагло, канешне, сур'ёзна Дняпру. Ну, вось цудаў, як кажуць, не бывае. Все ж таки, ось больш матываваная каманда, яна сваё бярэ. Фролова. Падача ў штрафную. Бенкевич згуляла. Ну, тут Несцюкович да мяча не дабярэцца. Аут для Зоркі БДУ. І мяч будзе укідваць Дар'я Макейчык. Герус. Макейчык. Ёсць перад ёй Фролова, але быў фол. Макейчык правілы парушыла. Канешне, там павінна была зрабіць свісток Валентина Сакалович. Мяч зноў-такі пад кантролем магілёўскіх футбалістак. Яны нервуюцца, гэта зноў бачна. Ну вось куды зараз гэту перадачу рабіла Вікторыя Барлюгова? Ну побач з ёй была Аліна Скідан. Ну чаму Віка вось так згуляла недакладна? Тропнікава, пас у цэнтр, гуляе галавой Фролова. Скідан просто наперад. Узун, трэба чапляцца. Мне ось цікаво. Ох, глядзіце, якая перадача ад Уляны Узун. Ну там у апошні момант Попова все ж таки мяча кранаецца і зарабіла Яна Домін вуглавы. Калі б ось не перарвала гэты пас Анастасія Попова ад Уляны Узун, там могла продрацца Тацяна Несцюкович у штрафную, выйсці сам-насам Тацяны Чыстік. Ну, героем гэтага эпізода стала менавіта Попова, цэнтральная абаронца Зоркі БДУ, неаднаразовы чэмпіён Беларусі у складзе Мінска і Дынамо Бдувка. Ну, яна цяпер выступае за сваю родную каманду Зорку БДУ. Падача. Гуляе галавой Фролова. І тут спакойна Бенкевич павінна дзейнічаць. Направа на Барбаренку. Пінчук уваходзіць у штрафную пляцоўку. Гэта пенальці. Гэта пенальці. Сустрэлі Дар'я Макейчык і Діана Тропнікава. Ось футбалістку, якая ўбягала ў штрафную пляцоўку. Узялі яе, кажуць, у такіх выпадках у коробачку. І ведаеце што? Ну, балюча даволі зараз Лізавеце Пінчук. Яе вопыт, канешне, павінен сказацца, але пенальці трэба яшчэ рэалізаваць, і сама ж Пінчук, я так разумею, будзе яго і выконваць. Сама напрацавала на 11-метровы, ну і сама зараз падыдзе выканаць яго. Чыстік супраць Пінчук. 69-я хвіліна. Итак, разбег, удар по воротах, и Днепр выходит наперед на 69-й хвилине. Лизавета Пінчук робить лік 1-2 с пенальти. Ну, тут спрачаецца з рэферы, з Валентинай Сакалович Сергей Русецкі, за што атрымлівае папярэджанне. Ну, зноў-такі нічога дзіўнага ў гэтым мы не бачым. Заўсёды, і я ўжо казаў, і Русецкі, і Соболев, і таго ж трэнера Дынамо Бдувка Юрыя Малеева трэба ўзгадваць. Яны заўсёды з арбітрамі спрачаюцца, выказваюць незадаволенасць, ну і за гэтага падвяргаюцца санкцыям. Ну і зараз Тропнікава таксама вырашыла паразмаўляць з Валентинай Сакалович. Ну, хай сабе размаўляюць дзяўчаты, гэта ўжо не адменіць таго, што Днепр выйшаў наперад. Яшчэ раз скажу, Лізавета Пінчук пенальці зарабіла і яго ж на 69-й хвіліне рэалізавала. Ну, пакуль Днепр ідзе
па тым трэку, які сам сабе, канешне, і запланаваў. Усё залежыць ад каманды Михаила Соболева. Хаця ў студэнтак яшчэ ёсць час на тое, каб, ну, як мінімум, адгуляцца. Яшчэ раз скажу, 9 гадоў жаночая магілёўская каманда не была на п'едэстале гонару. І вось цяпер хвілін 20, можа быць, крыху больш аддзяляюць яе вось ад бронзавых медалёў. Яшчэ раз скажу, Михаил Соболев ніколі раней іх не заваёваў як галоўны трэнер. Уважліва назіраем за тым, што ў нас на футбольным полі адбываецца. Зараз мяч на палове магіляўчанак. Тропнікава, дакладная перадача на Фролова. Фролова прастрэл у штрафную, там толькі Бенкевіч. І вось так на вынас гуляе Пінчук. Не атрымалася дакладна згуляць. Мяч зноў студэнтак. Шчэрба на Ігнацьеву. Вось я стаў думаць пра тое, што ну калі тэмпература увесь тыдзень, як я даведаўся Уляна Узун, то можа быць яна і не здольна згуляць усе 90 хвілін, а можа быць і здольна. І вось, да, толькі я стаў пра гэта разважаць і бачу, што заменяць все ж таки Уляну, не хапае яе сіл. Ну гэта в прынцыпе і відавочна, і тут нікога гэта здзіўляць не павінна. У бліжэйшую паўзу яе заменіць Дар'я Дашкова, 19 нумар. Мяч у штрафной пляцоўцы. Выбівае яго Бенкевіч, а затым яшчэ далей выносіць Тацяна Несцюковіч. Дар'я Дашкова, дарэчы, забівала ў матчы Дняпра з Зоркай БДУ ў першым крузе. Яшчэ раз скажу, тады магіляўчанкі выйгралі з лікам 4-2. Валявую перамогу здабылі. Ну і што там здарылася ў штрафной? Ангеліна Галенды, хто там сядзіць на газоне з футбалістак Зоркі БДУ? Да, гэта была Дзена Тропнікава. Ну, на ногі яна ўздымаецца, хаця урач каманды ўжо тут на сінтэтыцы, гатовы ён ёй дапамагчы. Ну, дапамога не патрэбная. І працягваць можна. Заканчваецца ўжо 72-я хвіліна, 1-2. Днепр наперадзе ў матчы з Зоркай БДУ. Да, слаўная традыцыя, конечно, жаночага футбола ў Магілёве. Я думаю, што за ўвесь той час, калі ідуць трансляцыі усе да адной гульняў на YouTube-каналах АБФФ і жанскі футбол Беларусі, вы ўжо, сябры, добра ведаеце, што Магілёўская надзея была срэбраным прызёрам чэмпіята СССР 1991 года. Гэта просто, ну, фенаменальны быў вынік на той час. Потым надзея заваёўвала чэмпіёнствы, ну а потым ужо прыйшла эра бабруйскай бабруйчанкі. Ну і вось замена Узун адгуляла свае 73 амаль што хвіліны. Ну і на полі з'яўляецца пад нумарам 19 Дар'я Дашкова. Да, і вось ужо па сыходзе з поля Валентина Сакаловіч выпісала жоўтую картку Уляне Узун. Яна там не спяшалася. Ну і чаму бы не? Хочется мне ось такое пытанне задаць. Гэта ўжо апошні матч, і ніякіх там дыскваліфікацый гэтая жоўтая картка пацягнуць не можа. Ну вось, Уляна Узун, дзякуй ёй за гульню, саступае месца на полі Дар'і Дашковай. Чаму я не сказаў дзякуй за гульню Самойлавай і Шмароўскай, а вось так выказаўся на адрас Узун? Ну, ўсё ж таки, ведаеце, з тэмпературай ці пасля таго, як ты пратэмпературыла колькі дзён, канешне, вось выйсці у такім важным матчы і адпрацаваць належным чынам столькі часу, гэтага дарагога варта. Так што, сябры, можаце, канешне, мяне зараз абвінаваціць у перадузятасці, у нейкіх там сімпатыях да Дняпра ці
прыватнасці да Уляны Узун, але ну вось я так выказаўся, вырашыў, што гэта вельмі трэба зрабіць. Галенда, памылка, Шэрышавец у штрафной, удар, Галенда, і мяч літаральна не ўваходзіць у вароты, выбівае яго на вуглавы зараз Вікторыя Барлюгова. Ну не рвецца магілёўскі галкіпер. Выйшла яна зараз, ну, вельмі рызыкоўна з варот, ну і памылілася, і добра для заўзятараў Дняпра, што там на шляху мяча пасля удара ўжо ў вольныя вароты Шэрышавец паўстала, мне падаецца, там Яна Бенкевіч была. Вуглавы для зоркі БДУ, падачу робіць Фролова. Удар галавой, імкнулася нанесці Дзяна Тропнікава. І зноў з мячом студэнткі. Гуляе Шчэрба назад на Макейчык. Чыстик. Чыстик направо. Ёсць там Тацяна Шэрышавец. Нестюкович імкнецца яе спыніць. Не атрымліваецца. Фролова развівае атаку. Хто тут першай на мячы будзе? Гэта будзе Лізавета Пінчук. Яшчэ адзін вуглавы для зоркі БДУ. Да, складаныя зараз хвіліны перажывае каманда Міхаіла Собалева. Ну і, канешне, ад упэўненасці ў сваіх дзеяннях абаронцаў і асабліва галкіпера шмат што залежыць. Трэба, канешне, Ангеліне Галендзе супакоіцца. Падача. Зноўткі левай ногой зноў ад Фроловай. Удар па варотах наносіць Кашынская. Ён заблакаваны. Дзе там мяч? Выбіваецца ён Барлюговай. У напрамку да Яны Домін. Не, ёсць перад ёй тут Шэрышавец. Ну і хуткасць, канешне, Тацяны сказалася. З мячом, 5-й нумар. На яе рахунку 20 галоў. Сёння Шэрышавец не забівала. В прынцыпе, гэта не так і важна, хто заб'е. Хочацца, канешне, студэнткам сысці ад паражэння. Тут уже не важна, хто заб'е, Шэрышавец ці іншая футбалістка. Падзенне гульца зоркі БДУ. Ёй балюча. Ну, гледзячы па голасе футбалісткі, які яна падала, па тым крыку. Ёсць там праблемы у Аліны Шчэрбы, ну і яна ўсё ж такі здольная гульню працягваць, дзякуй Богу, без траўмы. Выходзіць у складзе магілёўскага Дняпра на поле Паліна Цыбульская пад 21-м нумарам. Замяняе яна Яну Домін. 78-я хвіліна. Яшчэ адна замена. Другая, якую правёў трэнерскі штаб Міхаіла Собалева. Ну, ось, дарэчы, для Лізаветы Пінчук гэты гол у матчы стаў 8-м у Макслайн жаночай лізе 20-25. Ну, ось, для Есьман, па шчырасці, не ведаю, які гэта гол. Не скажу. Не могу тут зараз хуценька гэту інфармацыю здабыць, але, в прынцыпе, я думаю, што можна без яе абысціся. Зараз выйшла на гэты мяч бліжэй да межы штрафной пляцоўкі. Ну і ўсё ж такі з другой спробы зафіксавала яго ў руках Ангеліна Галенда. Да, зараз гэты момант, канешне, галкіперу трэба скарыстаць, каб супакоіцца. Патрымаць мяч у руках, не спяшаючыся вынесці яго ў поле. Бенкевіч ідзе наперад, 97-й нумар магілёўскай каманды, і перад ёй адразу дзве саперніцы. Макейчык закідвае наперад. У адзін дотык гуляе Яна Бенкевіч, і ў адзін дотык згуляла таксама Дар'я Макейчык. Шэрышавец дорыць мяч Бенкевіч.
Тая спяшаецца і дорыць яго ў сваю чаргу ўжо Ганя Кашынская. Ну вось просто шэраг памылак. Ужо, напэўна, пра якасць футбола мы тут казаць не можам. Галоўны вынік, асабліва для той каманды, якая сёння прыехала ў сталіцу. Вось за гэты фол атрымлівае папярэджанне Лізавета Пінчук. Ну і атрымліваецца, што ў нас вось пад карткамі ў гэтым матчы Сергей Русецкі, галоўны трэнер Зоркі, Уляна Узун і Лізавета Пінчук. Ну, фол відавочны, тут ніякіх, в прынцыпе, пытанняў няма да рашэння жодзінскага арбітра. Дар'я Макейчык будзе выконваць гэты стандарт. 8 хвілін, 10 хвілін асноўнага часу. Застаецца падача. Фролова не трапляе па мячы. Фролова! Ну і выставляюць магіляўчанкі мяч за межы штрафной. Удар Паповай таксама блакуецца. Ох, як тут складана, канешне, гасцявой камандзе. Усе сілы трэба зараз скіраваць на тое, каб атрымаць перамогу, каб захаваць вось гэты вынік, хаця б гэты, які зараз ёсць на гэтую хвіліну. Ой-ой-ой, там Тропнікаў так, ну, жорсткавата сустрэла на лінії ворот Яну Бінкевіч, аднак все тут, в прынцыпе, карэктна было. Это барацьба. Барацьба нават у футболе жаночым таксама прысутнічае. Ну а часам яшчэ яна больш сур'ёзная, чым у прадстаўнікоў мужчынскага полу. Тропнікава, удар па воротах, блакуецца гэты удар. Да. Шмат было вуглавых і каля ворот Ангеліны Галенды ў другім тайме, аднак нічога з іх студэнткі пакуль што не выціснулі. 82-я хвіліна ў нас стартавала. У Віцебску па-ранейшаму 3-0, ну тут все ясна у гэтым матчы. Я ўжо неаднойчы сказаў. Перамога будзе за падначальнымі Сергея Векцева. Ёсць там пэўныя праблемы у Яны Бінкевіч. Медперсанал Дняпра ўжо на поле. Ну а што ў Берасці? 1-0. Берасцейская Дынама зараз вядзе ў матчы з Нафтанам. Ну калі каманда Александра Міхнаўца выйграе, то все тут становіцца зразумела. У любым выпадку, ўжо тут без уліку гульні Зоркі у гэтым вось матчы з Дняпром студэнткі становяцца 6-мі, ну а Дынама апынецца па выніках чэмпіяната на 5-й прыступцы. Ну, будзем сачыць далей. Ну, мяркую, што там все нормально будзе з Янай Бінкевіч. Ну, пакідае яна, канешне, вельмі павольна футбольнае поле. Я думаю, што Валентина Сакалович можа крыху такі падагнаць зараз і медперсанал Дняпра, ну і саму футбалістку. Будзем аут. І мяч у руках Аліны Скідан. Скідан укидывая, уступая гульню Ігнацьева, яшчэ адзін аут для госцей. Скідан глядзіць наперад. Ёсць Цыбульская, яна себе прапаноўвае. Свежая футболістка, нядаўна яна на поле з'явілася, мяч прыйшоў да Дашковай. Таксама у яе шмат сіл. Ну і тут мяч. Яна Есьман губляе. Доўга яна думала і правілы парушыла. Гэта, канешне, папярэджанне. Ну і на што ты гэта робіш? Герус, Віка. Ну нельга такое сабе дазваляць. Все тут зразумела. Тут все понятно, все зразумела. Эмоцыі, на што ты зараз Есьман гэтую чапаеш. Ну, парушыла на правілы. Канешне, зарвала перспектыўную атаку. Ну вось, эмоцый не стрымала. Герус, да, і гэта, канешне, выдаленне. Ну і будзе жоўтая картка показана зараз, канешне ж, Яне Есьман. Ну і вось выпісала папярэджанне таксама і Яне Бінкевіч. Зараз Валентина Сакалович. Можа быць за неспартыўныя паводзіны. Ну, хутчэй за ўсё за іх. Зноў-такі там Діана Тропнікава. Вось кажа нешта Валентине Сакалович. Ну,
з вышыні свайго вопыту яна гэта робіць, ну, будзе няўмольнай, канешне. Арбітр, ну, і таксама, як я ўжо і сказаў, Ян Есьман, жоўтую картку перад сабой бачыць за зрыў перспектыўнай атакі. Ну, чаму так стала сябе весці Вікторыя Герус? Ну, не стрымалася, да, і пайшла. Што яна там хацела даказаць? Есьман, ну, добра, што, ведаеце, там і біць яе не стала. Да гэтага таксама ўсё магло дайсці. Штрафны удар выконвае Аліна Шчэрба. У 10 зорка БДУ толькі што засталася. Вось на 85-й хвіліне. Ну і, канешне, гэты час трэба як мага спакайней правесці магіляўчанкам. Да, вось гэты, канешне, момант у цэнтры поля ён можа распаліць гульцоў, аднак, ну, падначаленым Собалеву у першую чаргу не трэба тут, канешне, распаляцца. Адгуляла сваё Юлія Ігнацьева, выйшла толькі што на замену под 4-м нумарам былая футболістка Мінска Вікторыя Плесюк. Она заняла месца Ігнацьевай на левым фланзе обороны. Плесюк якраз таки мяч з аута укидывае на Шчэрбу. 86-я хвіліна. У зоркі БДУ не так шмат часу на тое, каб адгуляцца. Попова просто наперад. І просто напераду адзін дотык Бенкевіч. Шмат будзе залежыць ад таго, хто барацьбу будзе зараз вось менавіта ў цэнтры поля выйграваць. Зноў-такі скажу, што, канешне, тут да асэнсаваных дзеянняў не так часта будзе справа даходзіць, больш барацьбы, больш запалу, канешне, і больш такой вось простай гульні мы будзем назіраць вось у той час, які застаўся. Зноў-такі мяч грузіцца бліжэй да варот Галенды. Барацьба ідзе за мяч і выбівае яго зараз Барлюгова. Усе магіляўчанкі за лініяй мяча. Шчэрба гуляе направа. Макейчык. Макейчык сустракае Пушкар. Класна гуляе зараз, сустрэўшы Фролову Барбаренко. Усе сілы накіраваныя футбалістак магілёўскай каманды на тое, каб захаваць гэты лік 2-1 на сваю карысць. Згуляла зараз рукой Яна Есьман. Гэта, канешне ж, заўважыла Валентина Сакалович. Штрафны удар для зоркі БДУ. Адна з апошніх спроб адгуляцца гэтай каманды. Ну і яшчэ будзе адна замена у складзе гаспадарскай дружыны. Дар'я Сцяжко под 7-м нумарам заменяе Тацяну Шырышавец. Ну вось свой галявы актыў сёння Таня не папоўніць, мы гэта ўжо разумеем. Ну а каля мяча Дар'я Макейчык, 20-й нумар зоркі БДУ. І ўсе футбалісткі Дняпра павінны быць уважлівымі, вельмі уважлівымі. Падача, удар па воротах імкнулася нанесці Кашынская. Ось так у падзенні эфектна не атрымалася мяч накіраваць у бок ворота. Тут не было фола. Сакалович не свісціць, не заўважаны. Можа быць, як падаецца Сергею Русецкаму, гэты фол. Ну, першае і апошняе слова застаецца, канешне, за рэферы. Ну і зараз Валентина Сакалович просіць гульню не ўзнаўляць. Трэба тут, канешне, даведацца, што ж за Алінай Шчэрбай. Ну, яе ўсё нармальна. Можна працягваць. Плесюк укідвае на Куляшову. Куляшова бліжэй туды да межу штрафной пляцоўкі саперніка. Гуляе галавой Несцюкович. Макейчык зноў. І зноў яна глядзіць наперад. І яе імкнецца тут сустракаць Дашкова, якая выйшла на замену. Макейчык у штрафную. Есьман просто наперад. Мяч да Цыбульскай даходзіць. Цыбульская таксама, ну, такую дыяганаль, в принципе, она задумала. Да гэтага мяча ніяк не могла паспець Тацяна Несцюкович. Заканчивается 89-я хвіліна, 2-1. Днепр, ну, просто літаральна у нейкіх хвілінах да бронзавых медалёў, якія каманда можа заваяваць упершыню з сезона 2016. Зноў-такі гэта... Калі гэта адбудзецца, гэта
адзнака той працы, якую трэнерскі штаб і самі футбалісткі і, канешне ж, Михаил Соболев правялі вось за гэтыя, ну, атрымліваецца 5,5 гадоў. Фролова закидывае мяч у штрафную. Змагалася за яго Куляшова. Кашынская на Плесюк. Зноў Кашынская. Закидывае мяч у штрафную. Вырашыла з ворот не выходзіць. Галенда, ну і правильно все зрабіла. Там пісьменна корпус, давайте гэта адзначым, поставила праціўніцы Яна Бенкевич. Мяч у руках голкіпера, на яго укинула на скидан. І зараз украінка выгаворвае голкіперу, што не трэба было гэта рабіць, не варта, таму што я тут под ціскам саперніц мяч трапляе у арбітра і вымушаная была зрабіць свісток. Валентина Соколович 5 хвілін кампенсуе арбітр да асноўнага часу гэтай гульні. 5 хвілін. 154 гледачы ў лайве ось назіраюць за канцоўкай выступлення Дняпра ў гэтым сезоне. Ну і за гэтым матчам, за тым, ці здолее зорка БДУ зраўняць лік, трапляе Паліна Цыбульская ў становішча па-за гульнёй. Чысці, канешне, трэба спяшацца. Яна гуляе налева, там Плесюк. Плесюк у цэнтр, Кашынская. Кашынская на Папову. Ну і тая ўжо на правы фланг. Там ёсць Дар'я Макейчык. З'ядаюць магіляўчанкі саперніц. Просто наперад мяч выбівае Валерыя Барбаренко. Яна асіставала напрыканцы першай паловы. Яні Есьман. Гэты гол, канешне, вельмі паўплываў на канчатковы вынік. Ужо зараз пра гэта можна сказаць, нягледзячы на тое, што гульня не скончылася. Ну ось калі б не забіў Днепр у адказ яшчэ ў першай палове, якія б зараз мы бачылі лічбы на табло. Ну ось вырашыў так Сергей Русецкі дзейнічаць, падаў ён мяч свайму голкіперу, каб чысцік яго хутчэй гульню вяла. Фролова сустракае Барбаренко са спіны. Барбаренко, ёй таксама дапамагала і Несцюковіч. Ой-ой-ой-ой. Галоўнае, каб без пашкоджання там ўсё скончылася. Ляжыць на газоне футбалістка зоркі. Гэта Ганна Кашынская. Ну, паднімаецца яна, все нормально. Колькі там яшчэ хвілін застаецца у нас да конца гульні. Ну, ось 5 было кампенсавана. 2, напэўна, ўжо правялі каманды. Яшчэ адзін фол у цэнтры поля. Шчэрба на Папову. Папова ў фланг. Ну, в прынцыпе, ўсё зразумела з пункту гледжання канчатковай фінальнай пазіцыі ў Макслайн жаночай лізе зоркі БДУ. Гэтая каманда стане 6-й. Уже ні пры якіх раскладах не ўзнімецца вышэй. А Дняпру трэба толькі перамога. Так, а што там? А там пайшла на голкіпера, я так разумею, Дар'я Сцяжко. Навошта яна гэта зрабіла таксама? Я зразумець не магу. Чырвоная картка прад'яўляецца Дар'і Сцяжко, якая зусім нядаўна на полі з'явілася. Цяпер ужо зорка БДУ у 9 заканчвае гэтую гульню. Ну, а Днепр такім чынам яшчэ бліжэй да бронзавых медалёў. Да, эмоцыі захліснулі сёння студэнтак. І Герус і Сцяжко, а можа быць там я па шчырасці не пабачыў. Можа быць там якраз такі не ў стылі фэйрплэй абышлася Сцяжко з Бенкевічыка. Зараз на газоне ляжыць, а не з Галендай. Ну, да, перапрашаю, сябры, не разгледзеў. Можа быць, вы крыху адматаеце назад трансляцыю, можна будзе паглядзець. Ну, зноў-такі скажу банальныя словы, галоўнае, каб все было там добра з Бенкевіч, ось па выніках гэтага моманта. Да, ну ось гэтыя кампенсаваныя 5 хвілін могуць ператварыцца ў 7, а можа і ў 10.
Ага, ну так, все, я поглядзеў, штурхнула Сцішко, Яну Бенкевіч, ужо калі мяч быў у руках Галенды. Незразумелыя паводзіны футбалістак зоркі БДУ. Ну, вось так вырашылі яны напрыканцы сезона адзначыцца. Ну, адпаведна, не згуляюць ні Герус, ні Сцішко з камандай АБФ У-19 у заключным 33-м туры. Гэты матч адбудзецца на стадыёне Дынамо Юні. Ну, значыць, Сергей Русецкі дасць магчымасць іншым футбалісткам сябе праявіць у асноўным складзе. Ну, дарэчы, Дар'я Сцішко выйшла на замену і выдалілася. Ось так сябе праявіла ў гэтым матчы. Яна яго дакладна запомніць надоўга. Яго могуць надоўга запомніць магіляўчанкі, таму што перамога ў ім, якая вельмі блізкая, прынясе бронзавы поспех, але да гэтага едуць у Магілёў. Вось так, сябры, і ўся п'едэстальная тройка, ўжо вядомая, Дынамо Пдувк, Мінскі Днепр. Ну, мне ўсё ж такі падаецца, што магіляўчанкі абсалютна цалкам заслужана ось заваявалі гэтыя ўзнагароды. У гэтым сезоне яны двойчы здолелі не прайграць Дынамо Пдувку. Абодва тыя матчы 0-0 заканчваліся. Да, каманда губляла ачкі там, дзе не павінна была гэтага рабіць. У гульнях з аўтсайдерам Гомелем прайграла Нафтану. Вы памятаеце, я думаю, усе тыя вынікі. Аднак ўсё ж такі я на сваім стаю. Днепр заслужыў гэты поспех. Андрэй Леня быў каля мікрафона, сябры. Дзякуй усім за ўвагу, да пабачэння. Ну а Днепр з бронзай.